Яго прымусова вывезлі са шпіталю супрацоўнікі КДБ. Што гэта такое было? Гэта была загадзя спланаваная правакацыя. Запусцілі ў неба петарды каля сценаў ізалятара. Усім вітанкі! На сувязі моладзевы блог і я, Мандзік. У мінулым выпуску мы размаўлялі пра выбары 2006 году. Калі не паспелі паглядзець, то вось спасылка на мінулы відос. А сёння я дапамагу раскласці па палічках падзеі выбараў 2010 году. Чацвёртыя прэзідэнцкія выбары адбыліся 19 снежня 2010 году. Спойлер, перамог вусаты. Але што было да і пасля, давайце паступова разбірацца. 16 верасня Міністэрства знешніх спраў РБ афіцыйна запрасіла назіральнікаў ад СНД і АБСЕ прыняць удзел у кантролі за выбарамі. Выбарчай камісіі былі акрэдытаваны больш за 1000 міжнародных назіральнікаў. І адметнасцю гэтага году бясспрэчна стала колькасць зарэгістраваных кандыдатаў, бо іх сабралося аж на 10 штук, што дагэтуль з'яўляецца рэкордам. Імі сталі Рыгор Кастусёў, Алексей Михалевич, Уладзімір Някляеў, Яраслаў Раманчук, Віталь Рымашэўскі, Андрэй Саннікаў, Мікалай Статкевіч, Віктар Цярэшенка, Зміцер Ус і хэдлайнер фан-сустрэчы Александр Лукашенко. Па дадзеных ЦВК аглушальную перамогу здабыў Рыгорыч, сабраўшы амаль 80%, а альтэрнатыўным кандыдатам намалявалі да 2,5. За господина Костусева, кандидата в президенты, проголосовало 126 645 человек или 1,97%. За Лукашенко Александра Григорьевича проголосовало 5 122 866 человек или 79,67%. АБСЕ працэс падліку галасоў прызнаў непразрыстым, а выбар не адпавядаючымі стандартам арганізацыі. У сваю чаргу назіральнікі ад СНД вельмі нечакана палічылі выбары свабоднымі, адкрытымі, адпавядаючымі заканадаўству РБ і дэмакратычным нормам. Напэўна, з мэты падкрэсліць нарматывы дэмакратыі, 5 з 10 канкурэнтаў Лукашенка адразу пасля выбараў былі асуджаны, атрымаўшы пакаранне ў выглядзе пазбаўлення волі ад 2 гадоў умоўнага до 6 год колонии. Мы звертаемся до вас с просьбой або выключить прокурора генерального, або связаться и предать. Сказать, что его чакают. У нас пропал зраненный человек. Мы не ведаем, куда он делся. І вось мы і дабраліся да знакамітай плошчы 2010. Яшчэ да саміх выбараў лідары апазіцыі запрашалі выйсці сваіх прыхільнікаў на кастрычніцкую плошчу 19 снежня. Бо, конечно ж, для ўсіх факт будучых фальсіфікацый быў відавочным. Нема у нас доверу до этих выборов, это фальсификация. Мы будем сегодня на площади стоять супротив фальсификаций. Мы будем потребовать новых выборов без Лукашенки. Это наша адзіная платформа. У лепшых традыцыях беларускай свабоды слова супрацоўнікі АМАПу, Алмазу, унутраных войскаў і міліцыі брутальна разганялі дэманстрантаў, нават не дазваляючы дайсці да самой плошчы. Не создавайте дидер! Так, напрыклад, быў здзейснены напад на Уладзіміра Някляева, пакуль той ішоў з кірунку месца збору разам са сваёй калонай дэманстрантаў, пасля чаго ён трапіў да лякарні з чэрапна-мазгавой траўмай. Смотрите уши глядите. Я ж плюс перших допомогу оказывать умею. Дарэчы, па ягоных сведках, збіваў яго непасрэдна Мікалай Карпенкоў, які на той момант займаў пасаду камандзіра Алмазу. Але гэта не замінула людзям дайсці да канчатковай кропкі, і ўжо каля 9 вечара па розных падліках на плошчы сабралося ад 15 до 60 тысяч чалавек, у тым ліку амаль усе апазіцыйныя кандыдаты. На месцы быў праведзены мітынг і агучаны вынік экзіт-полаў з Беларусі і замежжа. Па іх падліках Лукашенка набраў каля 40%. Далей натоўп рушыў у кірунку плошчы Незалежнасці, дзе ў гэты час адбываўся падлік галасоў. Шэсце па класіцы суправаджалася лозунгамі, патрабуючымі правядзення сумленных выбараў без Лукашэнкі і сыход дыктатара.
Калі вы адкрыеце інфармацыю пра плошчу 2010 на любым інтэрнэт-рэсурсе, то 100% знойдзеце інфармацыю наконт штурму дома кіраўніцтва. Што гэта такое было? Падчас акцыі пратэсту на плошчы Незалежнасці па зафіксаваных сведках і артыкулах група людзей у колькасці плюс-мінус 15 чалавек намагалася прарвацца ў будынак. Пры гэтым былі выламаныя дзверы і разбіта вакно. Але далей так званыя штурмавікі прайсці не змаглі, бо да ўвахода былі прыцягнуты шафы, якія блакавалі рух. Супадзенне? Хтосьці скажа, ну, шафы можна было і за 2 хвіліны тэрмінова падцягнуць. Але тады наступны факт. Падчас нападу на дом кіраўніцтва усе супрацоўнікі міліцыі і сілавых структураў спакойна сабе стаялі на месцах, без асаблівага запалу спыніць магчымы дзяржаўны пераварот. Гучыць як альтэрнатыўны сусвет, а не аб'ектыўная рэальнасць. Таму вось на гэтым моманце не памылюся, калі скажу, што кожны зразумее, гэта была загадзя спланаваная правакацыя, каб з чыстым сумленнем распачаць сілавыя дзеянні ў дачыненні дэманстрантаў. Менавіта гэтым і заняліся сілавікі. Цягам некалькіх гадзінаў мітынг быў разагнаны з дапамогай шумовых гранатаў, дубінак і спецтэхнікі. Што адбылося на наступны дзень? 20 снежня на плошчу адначасова выйшлі да 200 чалавек, бо гэтым разам у прыхільнікаў рэжыма хутчэй за ўсё стаяла мэта не дапусціць збору людзей ад самага пачатку. Агулам па падліках праваабаронцаў за 19 снежня было затрымана каля 1000 чалавек. Сярод іх былі і журналісты, і людзі, якія не з'яўляліся ўдзельнікамі акцый, і экс-кандыдаты ў прэзідэнты, у тым ліку і Уладзімір Някляеў. Яго прымусова вывезлі са шпіталю супрацоўнікі КДБ. Падкрэсліваючы абсурднасць гэтых затрыманняў, немагчыма не ўзгадаць пра глуханямога мужчыну, якога забралі з плошчы за выкрыкванне антыўрадавых лозунгаў. Также была распачата крымінальная справа пра масавыя беспарадкі. На люты 2011 году па ёй праходзілі 42 абвінавачаных і падазроных. Частку з іх утрымлівалі пад вартай. У тым ліку былыя кандыдаты ў прэзідэнты Міхалевіч, Някляеў, Саннікаў і Статкевіч. Другая частка, уключаючы Рымашэўскага, Кастусёва і Уса, пад падпіскай пра нявыезд. Думаю, што ўсе мы добра разумеем, што ў 10-м годзе, як у папярэдніх, так і ў будучых гадах, умовы ўтрымання арыштаваных былі жудаснымі. Паведамлялася пра недахоп пітной вады, сродкаў асабістай гігіены, недапушчання адвакатаў, фізічны гвалт, сваякам не паведамлялі стан здароўя пацярпелых. Але нягледзячы на ўвесь жах, які стварыў рэжым, мы не памылімся, калі скажам, што менавіта 2010 год стаў сімвалам салідарнасці. Пасля рэпрэсіяў 4-х прэзідэнцкіх выбараў распачалася, напэўна, самая вялікая хваля скаапераванай беларускай дапамогі адно адному. 21 снежня ўвечары каля жахліва вядомага Ішу Акрэсціна сабралося каля 200 чалавек са свечкамі ў руках, як сімвал падтрымкі і салідарнасці з палізняволенымі. Сярод тых, хто прыйшоў да турмы, лідар руху за свабоду Александр Міленкевіч і экс-кандыдат у прэзідэнты Рыгор Кастусёў. Давайте скажем слово, якога мы вельмі хочам. 3 разы скажем: свабоду! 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 Спісы затрыманых на Акрэсціна былі, але мала хто знаходзіў у іх сваіх родных. Так, і гэта не вынаходка 20-го году. Людзі гучна выкрыквалі лозунгі «Свабоду», «Жыве Беларусь», нават пасля пагрозаў міліцыі. А некалькі маладзёнаў запусцілі ў неба петарды каля сценаў ізалятара, бо, як казаў Рыгор Кастусёў, няхай нашыя сябры за кратамі нас пачуюць і зразумеюць, што мы думаем пра іх. Акцыю амаль адразу пачалі разганяць, і ўжо праз 40 хвілінаў людзям давялося разысціся, пакінуўшы свечкі пад мурамі Акрэсціна. Попрошу средства массовой информации отойти в левую сторону. Там стоят наши представители по работе с средствами массовой информации. Уважаемые граждане, зевак и шатающихся прошу отойти влево. Это избежание неприятностей. Скажите по-белорусски. С левой стороны. Уважаемые сябры, прошу вас зайти в правый или левый блок. Там стоят наши сопротивники.
где левый? А что, вас мама не учила, что Ты не левая не мужчина, правая рука? покажите мне. Вот, пожалуйста. Ад гэтага дня Міленкевіч распачаў збор сродкаў для людзей, якія былі зняволены. А на сядзібу БНФ у межах кампаніі салідарнасці пачалі прыносіць цёплыя рэчы, сродкі асабістай гігіены, лекі і ежу, якую далей перадавалі арыштаваным за краты. У 2010 годзе яшчэ не было настолькі жорсткіх умоваў перадачы рэчаў у ізалятары. Таму, скарыстаўшыся лазейкамі, народ калектыўна рыхтаваў перадачкі і, прадстаўляўшыся сынам, жонкай, дзедам, сястрой, дасылалі іх раней абсалютна незнаёмым ім людзям, што дало магчымасць атрымаць падтрымку нават тым вязням, якія прыехалі з іншых гарадоў і вёсак. Па старой добрай традыцыі Еўрапарламент і пасол ЗША адрэагавалі асуджэннем беларускай улады. У сваю чаргу Расія падтрымала дзеда, а самі выбары прызналі сумленнымі і празрыстымі. У самой Беларусі, на жаль, глобальных дзяржаўных зменаў не адбылося, але ніводная плошча не мінае безвынікова для грамадства. 2010 год паспрыяў развіццю палітычных і культурных аб'яднанняў. Больш людзей стала задумвацца над сваёй пазіцыяй і нацыянальнай ідэнтычнасцю. З тагачасных моладзевых актывістаў шмат хто вырас у сапраўдных палітыкаў, культурных дзеячаў, бізнесменаў або проста годных беларусаў, якія дагэтуль працягваюць змаганне за свабоду сваёй краіны. Вось такая атрымалася гісторыя чацвёртых прэзідэнцкіх выбараў Беларусі. Засталіся пытанні? Абавязкова пакідаю ў каментарах. На іх мы адкажам у асобным відэа. Стаўце падабайкі і падпісвайцеся на наш канал, каб нічога не прапусціць. На сувязі быў моладзевы Мандзік.